Рэспубліканскія спартыўныя турніры па міні-футболу з удзелам аддзелаў следчых камітэтаў – гэта ўжо традыцыйныя мерапрыемствы. І некаторыя спаборніцтвы, між іншым, праходзілі менавіта на базе ДЮСШ «Олімпік-2011». А вось абласны чэмпіянат стартаваў тут упершыню. Арганізатары і ганаровыя госці пажадалі камандам перамог, балельшчыкам яркіх уражанняў ад матчаў, а перад стартам добры настрой падаравалі ўсім прысутным артысты харэаграфічных калектываў. Прагучаў дзяржаўны гімн Рэспублікі Беларусь, и команды отправились на короткую разминку. Данный чемпионат посвящен десятилетию образования Следственного комитета, а также Году народного единства. Целью чемпионата является спортивное и здоровое воспитание наших людей. Физическая подготовка занимает неотъемлемое место в процессе работы наших сотрудников, потому что Следственный комитет является военизированной организацией, и задачей является не только расследование уголовных дел, а также, скажем, занятия физическим спортом. Удзел у турніры прымалі 6 каманд, прычым фарміраваліся яны па занальным прынцыпе. У маладзечанскую футбольную дружыну увайшлі таксама прадстаўнікі аддзела следчага камітэта з суседняй Вілейкі. Каб выйсці ў фінал, камандзе пераможцы патрэбна было правесці 4 сустрэчы. Кожная гульня – это 2 таймы па 15 хвілін з перапынкам. Першымі на пляцоўку выйшлі каманды Маладзечна і Барысава. Первый тайм закончился со счетом 1-0 в нашу пользу Молодеченского районного отдела Следственного комитета. У нас, значит, команда состоит из наших сотрудников, там 2 вилейских еще за нас играют. В общем, до этого мы ни разу не играли вместе, поэтому как-то тяжело пока после первого тайма говорить о каком-то взаимодействии, но в целом команда играет хорошо, соперник, ну, будем честны, чуть-чуть слабее играет. Понятно, у всех разная подготовка. Очень хотелось бы сказать спасибо тому, кто организовал это такое мероприятие. Вот, учащимся 14-й школы, которые выступили так очень красиво. Очень классная обстановка и хорошие условия для игры. Суддзі прапанавалі камандам гуляць не па выбываючай сістэме. Гэта значыць, што прайграўшы адзін матч, футбалісты маглі рэабілітаваць сябе ў другім. У выніку першае месца заваявалі спартсмены з абласнога ўпраўлення следчага камітэта Рэспублікі Беларусь па Мінскай вобласці. Добрую гульню паказалі таксама прадстаўнікі Дзяржынскай, Салігорска. Па выніках турніру будзе фарміравацца і зборная каманда Мінскай вобласці на рэспубліканскія спаборніцтвы. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.